Ты распачынаеш экстрэмальны крыжовы шлях. Таму перастань сябе берагчы. Пачні сябе ствараць. На гэтым шляху галоўнае не тое, як далёка ты зойдзеш, а тое, як ты зменішся. Ідзі так доўга, пакуль не забудзеш, кім ты быў, каб нарадзіцца нанова. Памятай, твая найвялікшая турма – гэта не пакуты, а прывязанасць да камфорту. Заданне кожнага чалавека – быць творцам уласнага жыцця. Чалавек павінен зрабіць яго шэдэўр мастацтва. Святы Ян Павел II. Сапраўдны экстрэмальны крыжовы шлях пачынаецца не з кіламетраў, але з рашэння змяніць сябе. Цішыня, цемра і Бог. Цішыня – гэта самая інтымная форма малітвы. Бог не крычыць, Бог шэпча. Самотнасць – гэта не аддаленне. Гэта прастора, у якой можна нарэшце сустрэцца з Богам. Цемра – не супрацьлегласць святла. Цемра – гэта месца, дзе святло нараджаецца. Экстрэмальны крыжовы шлях – гэта рашэнне сысці з каруселі пасрэднасці. Гэта ноч, у якой ты маўчыш, а Бог прамаўляе. Роздум. Я прайшоў праз ноч, якая павінна была мяне зламаць, а яна навучыла мяне слухаць. Я прайшоў праз цішыню, якая павінна была мяне напалохаць, а яна дала мне тваё імя. Я прайшоў праз боль, які павінен быў мяне спыніць, а ён адкрыў мне шлях. І цяпер я стаю, лягчэйшы, больш сапраўдны, народжаны нанава. І я ведаю, гэтая ноч была пачаткам. Да чаго павінен прывесці цябе экстрэмальны крыжовы шлях 2026? Да праўды пра сябе, разбурэння шаблонаў, масак, аўтаматызмаў, да ўваходжання ў адносіны з Богам, заснаваныя на дыялогу, да таго, каб стаць творцам свайго жыцця, да цішыні, якая з'яўляецца месцам сустрэчы. Разважанні падарожжа ўглыб сябе – гэта 14 крокаў да сустрэчы з Богам. Я хачу заглыбіцца, я больш не хачу жыць на паверхні. Кожная з 14 стацый – гэта адзін крок у працэсе, у якім ты сыходзіш усё глыбей. Ад прытворства да праўды, ад шуму да цішыні, ад кантролю да даверу, ад страху да рашэння, ад старых роляў да сваёй сапраўднай тоеснасці. Экстрэмальны крыжовы шлях вымяраецца не кіламетрамі, а ўнутранай пераменай, сустрэчай з Богам. Ідзі, ідзі так доўга, пакуль не забудзеш, кім ты быў. Цемра – гэта месца, дзе нараджаецца святло. Вось чаму ты ідзеш ноччу. Вось чаму ты ідзеш у цішыні. Вось чаму ты ідзеш самотна ці ў невялікай групе. Экстрэмальны крыжовы шлях не дагаджае. Экстрэмальны крыжовы шлях патрабуе. Бо толькі патрабаванне вядзе ў глыбіню. Гэта ноч, у якой ты пакідаеш карусель пасрэднасці. Ноч, калі ты маўчыш, а Бог нарэшце можа гаварыць. А ён не крычыць. Бог шэпча. Таму табе патрэбна цішыня. Калі ты гэта зразумееш, патрабаванні экстрэмальнага крыжовага шляху будуць лёгкімі. Вось яны. Першае. 40 кіламетраў ноччу, або 30 кіламетраў пры вышыні больш за 500 метраў. Другое. Самотна або ў невялікай групе, але абавязкова ў цішыні і засяроджанасці. Трэцяе. Гэта не спорт, а падарожжа з разважаннямі. Чацвёртае. Есці і піць можна, але не варта ладзіць пікнікі. Пятае. Мы заахвочваем да высілку, але з павагай ставімся да твайго рашэння вярнуцца дадому раней. Шостае. Экстрэмальны крыжовы шлях адрозніваецца ад іншых акцый. Ён не дагаджае, а патрабуе. Дапамагае пераадолець уласныя абмежаванні. Сёмае. У дарозе мы патрабуем засяроджанасці. Калі хтосьці адцягвае ўвагу іншых, папрасі яго аб захаванні цішыні. Восьмае. Экстрэмальны крыжовы шлях вымяраецца не толькі фізічнымі намаганнямі. Мы чакаем плёну,
унутраных змен да лепшага. Экстрэмальны крыжовы шлях – гэта стыль жыцця. Ідзі, пакуль не сустрэнеш Бога. Гэта ноч мае выключную сілу. Уначы, у тым, чаго не ведаеш, ты можаш нарэшце пачуць Бога. Не Бога з абразіка, не Бога звычкі, але Бога, які шэптам кажа: нарэшце ты замоўк. Чуеш? Я ёсць. Я ў шэпце. Я і ёсць шэпт. На пачатку было слова. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Езус быў асуджаны, бо прасцей было пазбавіцца ад яго, чым зразумець. Крок першы на шляху да Бога. Не асуджай, але імкніся зразумець. «Што такое праўда?» – спытаў Пілат. Езус не ўпісваўся ў яго стэрэатыпы. Пілат задаваў яму пытанні, але такія, якія павінны былі пацвердзіць яго погляды. Акрамя таго, натоўпы ўлады чакалі прысуду, таму ён выканаў іх волю. Яму больш не трэба было думаць, даследаваць, аналізаваць. Можна было адпачыць. Пілат не хацеў ускладняць сабе жыццё. Але спрашчэнне рэальнасці вядзе да прастацтва, а не да прамалінейнасці. Дзіця з жывым розумам, неспакойны падлетак пад уплывам кампрамісаў і ляноты ператвараецца ў тупіцу. Так ёсць і так павінна быць. Такому чалавеку дастаткова аднаго позірку на іншага, каб ацаніць: ён такі і сякі. Мозг, прызвычайны да шаблонаў, вешае ярлыкі і на людзей. А як жа цікаўнасць да свету і людзей? Няма дваіх аднолькавых людзей. Няма дзвюх аднолькавых сітуацый. Прастак асуджае. Ён прастак, бо не разумее, што такое далікатнасць, уважлівасць і адкрытасць. Што заўгодна, толькі б не думаць. Абы толькі было зручна. Абы толькі нічога не здарылася, нічога асаблівага. «Мае думкі не вашы думкі», – кажа Бог. Калі ты думаеш, што ведаеш, што мае на ўвазе Бог, ты глупы. Бога можна толькі імкнуцца зразумець. Ключавое слова «імкнуцца». Мы не здольныя ахапіць Бога сваім розумам. А Бог? Бог не асуджае чалавека. Ён стараецца яго зразумець. Ён паважае тое, што чалавек думае інакш. Бог ёсць любоў, а любоў прадугледжвае дыялог паміж дзвюма зусім рознымі асобамі. Толькі ўзаемнае разуменне вядзе да любові. Споведь. Мой унутраны Пілат дзейнічае з самага ранку. Хуткі, кемлівы, лагічны, бачыць, ацэньвае, каментуе. Ён заўсёды ведае, хто вінаваты, заўсёды мае рацыю. У ім няма цішыні. Няма цікаўнасці, толькі гоман перакананняў. Я чую свае думкі, і мне сорамна за іх. Езус кажа: бо вусны гавораць тое, чым перапоўнена сэрца. Пане, я хачу змяніць сваё сэрца. Паўтарай у думках. Сустрэча з Богам заўсёды вырывае з шаблону. Бог не асуджае, Бог разумее, Бог думае інакш. Любоў заключаецца ў цярплівым разуменні іншага. Спрашчэнне рэальнасці вядзе да прастацтва, а не да прамалінейнасці. Табе не падабаецца, калі іншыя вешаюць на цябе ярлыкі, і ты не будзь прастаком. Думаць палюча. Каб глядзець у глыб чалавека, патрэбна мужнасць. Малітва. Пане, разбіў ва мне бетон упэўненасці. Знішчы мае шаблоны. Навучы мяне слухаць, навучы мяне разумець. Амен. Пастанова. Зазірні ў сябе. Каго ты апошнім часам спрабаваў зразумець, а каго асуджаў? Паглядзі на сябе ў праўдзе. Чаго людзі могуць чакаць ад цябе? Пілата? Прастака? Ці, можа, спагадлівага чалавека? Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Езус выпраўляецца ў шлях. Ён ведае, што справа не ў тым, каб пакутаваць,
а ў тым, каб змяніцца са смяротнага чалавека ва ўваскрослага. Крок другі на шляху да Бога. Перастань берагчы сябе, пачні сябе ствараць. Маніфест экстрэмальнасці. Езус сказаў: «Ідзіце па ўсім свеце». У экстрэмальным крыжовым шляху мы ўспрымаем гэтыя словы літаральна. Мы ідём. На гэтым шляху галоўнае не тое, як далёка ты зойдзеш, а тое, як ты зменішся. Кожны твой крок – гэта рашэнне. Застацца такім жа або стаць новым. Ты перастаеш быць кімсьці, калі перастаеш змяняцца. Вярніся, сыдзі з маршруту, калі хочаш застацца такім, які ты ёсць. Калі ты задаволены тым, што маеш. Калі не плануеш змяніцца. Калі ты шукаеш уласнай трансфармацыі, змены жыцця, калі маеш бясконцыя жаданні, кроч далей. Ідзі так доўга, пакуль не забудзеш, кім ты быў. З гэтага шляху ты ніколі не вернешся ранейшым. Твая найвялікшая турма – гэта не пакуты. Твая турма – гэта камфорт. Утульны ложак, цёплая кава, прадказальны дзень. Такое існаванне паволі цябе забівае. Безнадзейнае жыццё з дня ў дзень толькі таму, што ты баішся змен. Карабель, які стаіць у порце, у бяспецы. Але караблі будуюць не для гэтага. Ты таксама створаны не для таго, каб стаяць на месцы. Ты быў створаны, каб развівацца. Уяві сабе дзіця, якое не хоча расці. У лепшым выпадку яно застанецца карлікам. Калі ты хочаш жыць па-сапраўднаму, табе неабходна выйсці ў адкрытае мора. Жыццё не пытаецца, ці гатовы ты да перамен. Або ты прымаеш выклік, або становішся пасрэднасцю, чалавекам, які змарнаваў сваё жыццё. Сведчанне. Я баяўся гэтага шляху. Не кіламетраў, а таго, што я ўбачыў сабе. Ужо на другім кіламетры я хацеў павярнуць назад. І тады да мяне дайшло. Усё жыццё я раблю тое ж самае. Я адступаю, калі пачынае балець. Самы вялікі грэх майго жыцця ў тым, што я занадта доўга сябе шкадаваў. Паўтары ў думках. Бог з'яўляецца Богам дарогі. Твая турма – гэта камфорт. Калі ты не змяняешся, ты марнуеш сваё жыццё. Важна не тое, як далёка ты дойдзеш, а тое, як ты змяняешся. Прыпавесць пра чалавека, які не памыляўся. Ён ніколі не зрабіў памылкі. Ён ніколі не рызыкнуў. Ён ніколі не пайшоў у невядомае. Калі ён паміраў, Бог спытаў: «Чаму ты навучыўся?» «Нічому», – адказаў ён. «Я баяўся спрабаваць». Бог паківаў галавой. «Значыць, ты ніколі не жыў». Малітва. Пане, я занадта доўга сябе бярог. Занадта доўга быў баязліўцам, занадта доўга прыкідваўся, што жыву. Пане, разбуры турму майго камфорту, спалі мае апраўданні. Накіруй мяне на шлях, з якога я ўжо не змагу збочыць. Амен. Экстрэмальны крыжовы шлях – дарога, з якой ты ніколі не вернешся такім жа. Перастань сябе берагчы. Пачні сябе ствараць. Пастанова.
цёмна, холадна, людзі маўчаць, ніхто ўжо не размаўляе. Спачатку хтосьці яшчэ жартаваў, хтосьці каментаваў маршрут, а цяпер чуваць толькі крокі і дыханне. Быццам нешта ўнутры ўсіх супакоілася і ў той жа час прарвалася. Хтосьці ідзе побач са мной і плача, нягучна, проста бягуць слёзы. Ніхто не пытаецца чаму, усе ведаюць, што ў кожнага сваё чаму. Хтосьці спераду кленчыць, папраўляе заплечнік, сядзіць хвіліну, глядзіць у зямлю. Не моліцца, проста сядзіць. Нібы хоча крыху адпачыць ад самога сябе. Ноччу чалавек становіцца сапраўдным. Ён больш не прыкідваецца моцным, не робіць выгляд, што яму не холадна, што ў яго ўсё ў парадку. Застаецца толькі цела, дыханне і нейкі дзіўны спакой. Я не ведаю, Бог гэта ці проста знясіленне. Але гэта першы момант за доўгі час, калі ніхто не мусіць нічога казаць. Ева, 36 гадоў. Адным словам, перастань размаўляць. Захоўвай цішыню. Стацыя 3. Езус падае першы раз. Езус выправіўся ў шлях і адразу ж упаў. Ці такім быў Божы план? Крок 3 на шляху да Бога. Адкрый ягоны план на тваё жыццё. У Бога ёсць план на тваё жыццё. Ён хоча дамовіцца з табой пра тое, што вы можаце зрабіць разам. Шмат хто перакананы, што Бог ужо вырашыў за нас, як нам паступаць, што Ён мае план для нашага жыцця, а нам застаецца толькі разгадаць яго. Але які Ён Бог? Як Ён ставіцца да сустрэчы з чалавекам? Бог важны, але і ты таксама важны. Ён уважлівы, але і ты павінен быць уважлівым. Калі б Бог пры сустрэчы з чалавекам падкрэсліваў перадусім сваю веліч, усемагутнасць і панаванне, гэта б не мела сэнсу. Чалавек, з якім сустракаецца Бог, таксама мае сваё меркаванне. Яны абое могуць дамовіцца. Усё ў сусвеце знаходзіцца пад Божым кантролем, але вынік паразумення паміж Богам і чалавекам не. Гэта тое, што кожны раз адрозніваецца, з'яўляецца арыгінальным. Гэта не сцэнар, у якім ты граеш ролю марыянеткі. Гэта прастора, дзе Бог сустракаецца з табой тварам у твар. Ён не вырашае за цябе. Ён хоча, каб ты вырашаў разам з ім. Таму што Бог Езуса не кантралюе, Ён размаўляе. Калі молішся, мала кажы, шмат слухай. Не расказвай Богу свой план на тое, што Ён павінен зрабіць. Скажы, што ты думаеш, а потым слухай. Не бойся, што ў Бога іншае меркаванне. Не адкідай таго, што Ён табе скажа. Захоўвай гэта ў сэрцы, як Марыя. Да таго, што хтосьці думае па-іншаму, трэба прызвычаіцца. Гэта стацыя пра Бога, які не плануе за цябе, а плануе з табой. Бог стварыў цябе. Цяпер, аднак, настаў час, каб ты разам з ім ствараў сваё жыццё. Бог не піша сцэнарыяў, Ён не лічыць цябе пешкай у гульні. Ён не вырашае за цябе. Ён хоча дамовіцца з табой. Дамовіцца – гэта значыць разам прыняць рашэнне. Не бойся, што Бог думае не так, як ты. Не бойся, што ў яго іншая задума адносна твайго жыцця. Паўтары ў думках. У Бога ёсць план. Ягоны план, каб мы дамовіліся. Мы думаем па-рознаму. Цікава, што выйдзе з нашай размовы. Можа, нам удасца разам нешта прыдумаць. О, як бы я хацеў жыць прыгожым жыццём. Не адзін, але разам з Богам. Малітва. Пане, я так хацеў бы выйграць сваё жыццё. Я не хачу быць толькі марыянеткай. Я хачу разам з табой тварыць сваё жыццё. Амен. Пастанова. Па дарозе, ідучы, пачні планаваць сваё жыццё. На год наперад, 5 гадоў, 10.
Таксама заплануй, з кім ты гэта абмяркуеш, каго ты паслухаеш і хто захоча паслухаць цябе. Памаліся да Бога, каб навучыцца планаваць разам з ім. Ты выканаеш гэтую пастанову, калі зробіш план на год, на 5 і 10 гадоў, калі заплануеш, з кім ты яго абмяркуеш, і калі будзеш маліцца аб здольнасці слухаць Бога. Стацыя 4. Езус сустракае сваю маці. Марыя нарадзіла Езуса, а ён развіваў сваё жыццё. Крок 4 на шляху да Бога. Трэба яшчэ раз нарадзіцца ў пакутах. Люстэрка маці. Вобраз мацярынства і паўторных народзін. Што такое люстэрка маці? Гэта адлюстраванне працэсу мацярынства. Маці нарадзіла нас у пакутах. І так мы нарадзіліся ўпершыню. Але гэтага мала, занадта мала. Трэба нарадзіцца яшчэ раз. Як сказаў святы Грыгорый з Назіянзу, праз свае рашэнне мы пэўным чынам нараджаем саміх сябе. Недастаткова проста быць народжаным. Падчас нашага першага нараджэння пакутавала маці. Цяпер надышоў час, каб мы самі нарадзіліся зноў. І трэба таксама нацярпецца. Наша першае нараджэнне. Да яго мы жылі ва ўлонні маці. Мы карысталіся яе жыццёвымі сіламі, яе жыццём. Мы былі схаваныя ў ёй, жывіліся з яе. Яна нават дыхала за нас. Пасля нараджэння ў нас было даўжэйшае або карацейшае дзяцінства. Але ўрэшце рэшт трэба вырасці, узяць адказнасць за жыццё, за сваё жыццё. Жыццё само сябе не зробіць. Езус кажа, вы павінны нарадзіцца нанова. Ян Павел II сцвярджаў, заданне кожнага чалавека быць створцам уласнага жыцця. Чалавек павінен зрабіць з яго шэдэўр мастацтва. Ліст да маці. Дзякуй, што нарадзіла мяне, але цяпер я павінен нарадзіцца сам. Мама, дзякуй, што ты дала мне жыццё. Але сёння я ведаю, што гэтага недастаткова. Тады ты дыхала за мяне. Цяпер я павінен навучыцца дыхаць сам. Тады ты насіла мяне ў сабе. Цяпер я павінен нарадзіцца ў пакутах рашэння. Я хачу табе сказаць, мне ўжо не патрэбна апека. Мне патрэбна адвага. Ты нарадзіла мяне цялесна. Благаславі мяне сёння, каб я мог нарадзіцца духоўна. Паведамленне ад Бога. Звяжыся са мною, калі будзеш гатовы нарадзіцца. Прывядзі думкі ў парадак. Многія людзі хаваюцца за фразай «я такі». У сэнсе «такі ўжо я ёсць», і гэта не зменіцца. Гэта не залежыць ад мяне. Якая вялікая хлусня. Тваё жыццё залежыць ад цябе і толькі ад цябе. Ты не пануеш над усім, але праз свае рашэнні ты можаш пэўным чынам стаць бацькам самога сябе. Сапраўдны экстрэмальны крыжовы шлях пачынаецца не з кіламетраў, а з рашэння змяніць сябе. Патрэбныя мары. Кім я мог бы быць? Калі б пачаў працаваць над сабой. Экстрэмальны крыжовы шлях прамаўляе да цябе ад імя Бога. Неабходна нарадзіцца нанова. Але як гэта магчыма? Спытаеш ты. У людзей гэта немагчыма, але ў Бога ўсё магчыма. Пытанне без адказу. Стаміўся ад старога сябе. Надакучылі ўласныя апраўданні. Марыш пра лепшую версію сябе.
час на поўны перазапуск. Жыццё само сябе не зробіць. Пастанова. Памаліся за сваю маму. Заплануй сваё паўторнае нараджэнне. Спытай у Бога, што неабходна зрабіць, каб пачаць усё спачатку. Стацыя 5. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Сымон дапамагае. Мы не ведаем, ці ён сам хацеў дапамагчы, ці яго прымусілі гэта зрабіць. Ведаем, што ён быў вядомы сярод першых хрысціян, як і яго сыны, Аляксандр і Руф. Усіх іх ведалі з добрага, найлепшага боку. Крок 5 на шляху да Бога. Добрыя плады – гэта знак сустрэчы з Богам. Горкая праўда пра рэлігійных людзей. Часта можна сустрэць людзей, якія лічаць сябе рэлігійнымі. Яны моляцца, ходзяць на імшу і адгаворваюць ружанец, нават удзельнічаюць у экстрэмальным крыжовым шляху. Але яны застаюцца ўнутрана непрапрацаванымі, неўпарадкаванымі. Часам нават нядобрасумленнымі. З імі цяжка сябраваць, ці нават проста быць побач. Ім цяжка давяраць. Людзі, якія іх сустракаюць, расчароўваюцца, а бывае, што і атрымліваюць раны. Добры плён. Добры плён сустрэчы з Богам – гэта не тое, што ты робіш, а кім ты становішся. Гаворка не пра добры ўчынак, а пра добрага чалавека. Працытуем пасланне да галатаў. Плодам духа ёсць любоў, радасць, спакой, доўгацярплівасць, лагоднасць, дабрыня, вернасць, далікатнасць, стрыманасць. Супраць такіх няма закону. Калі мы жывём паводле духа, то і паступаем паводле духа. Такое стаўленне – гэта добры плён добрага чалавека. Бо нават дрэнны чалавек можа часам зрабіць нешта добрае. Аднак гэта не змяняе таго факту, што ён усё яшчэ дрэнны. 5 крок на шляху да Бога – не вымярай сябе добрымі ўчынкамі, а глядзі на тое, ці становішся ты сам добрым. Як казаў святы брат Альберт, трэба быць добрым, як хлеб. Калі хлеб добры? Калі ён смачны. Ты станеш добрым чалавекам, калі людзі будуць адчуваць твой смак. Калі пасля сустрэчы з табой у іх будзе радасць, калі яны будуць мець прычыны гаварыць пра цябе добра. Інструкцыя, як стаць добрым. Справа не ў тым, што Сымон дапамог. Справа ў тым, што ён змяніўся. Ён не вярнуўся дадому тым жа самым. Гаворка не пра ўчынак, гаворка пра чалавека, пра тое, кім ты становішся, калі Бог да цябе дакранаецца. Калі ты змяняешся да лепшага, калі людзі скажуць табе пра гэта, ім будзе добра з табой. Вазьмі з сабой у дарогу гэтыя думкі. Добры плён сустрэчы з Богам – гэта не тое, што ты робіш, а кім ты становішся. Справа не ў тым, што Сымон нёс крыж. Справа ў тым, што ён вярнуўся з гэтага шляху зусім іншым. Экстрэмальны крыжовы шлях менавіта пра гэта. Гэта не некалькі дзесяткаў кіламетраў, а рашэнне стаць новым чалавекам. Бо калі ты вяртаешся такім самым, значыць, што ты проста прагуляўся. Пастанова. З'еш што-небудзь, папі вады, каб у цябе былі сілы прыносіць добры плён. Для гэтага пастаў сабе 3 вымяральныя мэты на месяц, якіх варта было б дасягнуць. Канкрэтныя. Такім канкрэтным вынікам з'яўляюцца плады. Ты робіш, і ў цябе атрымліваецца. Тады ты прыносіш плён. Стацыя 6. Вераніка выцірае твар Езуса. Вераніка дакранулася да твару Езуса. У гэтым жэсце ёсць інтымнасць, блізкасць у важным і далікатным. Крок 6 на шляху да Бога. Вучыся сустрэчы, блізкасці з чалавекам і з Богам. Блізкасць паміж табой і Богам, у тым, што для цябе важнае і адчувальнае,
у тым, што важна і адчувальна для Бога. Тут напрошваецца вобраз сужэнскай любові. У ёй ёсць месца для інтымнасці, для размовы пра істотнае і далікатнае, для супрацоўніцтва ў тым, што патрабуе пяшчоты і даверу. Бо мы ўсе шукаем такую любоў, у якой будзе акіян бескарыслівасці. Мы марым пра яе. Сведчанне. Я памятаю адзін вечар. Мы з мужам сядзелі на кухні, дзеці ўжо спалі. Мы доўга размаўлялі, пакуль ён нарэшце не сказаў мне штосьці, чаго не казаў нікому. Пра свой страх з мінулых гадоў, пра памылку, за якую яму было сорамна. Гэта быў момант, калі я адчула, што ён мне сапраўды давярае. Не было ніякіх вялікіх слоў, толькі тое, што ён падзяліўся са мной часткай сябе, якую не ведаў ніхто іншы. Мы марым сустрэць кагосьці, хто паглядзіць на нас без асуджэння, без прадузятасці, хто любіць нас такімі, якія мы ёсць. Мы прачуваем, што калі гэта здарыцца, мы можам перасоўваць горы, што мы атрымаем новыя сілы, каб расці, змяняцца, станавіцца лепшымі і прыгажэйшымі. Мы марым пра гэта як людзі, створаныя на вобраз і падабенства Бога. Таму што Бог таксама марыць пра такую любоў, і ў гэтым мы падобныя да Яго. Сведчанне. Мы сядзелі разам у цішыні. Яму не трэба было нічога казаць. Я ведала, што яму балюча. Я проста дакранулася да яго рукі. І ў гэтым адным жэсце было больш малітвы, чым у 1000 слоў. З таго дня мы ізноў пачалі размаўляць. Не пра рэчы, але пра сэрца. Час для высноў. Першае. Ты хочаш маліцца, супрацоўнічаць з Богам? Адкрыйся на сустрэчу, а не на гандаль з ім. Памятай, Бог адкрыецца табе, калі ты будзеш бескарыслівым і шчырым. Другая. Менш кажы пра сваю рэлігійнасць, а больш сустракайся з Богам. Помні, Божага чалавека пазнаюць па пладах, а не па словах. Трэцяе. Ты ў адносінах або ў шлюбе? Паклапаціся аб размовах пра тое, што важнае і далікатнае. Пастаянна вяртайся да першапачатковай, бескарыслівай любові. Дбай пра інтымнасць. Не жыві па шаблонах, шукай сустрэчы. Урэшце мы ўвесь час змяняемся, таму і нашы сустрэчы таксама павінны змяняцца. Чацвёртае. Вучыся сябраваць. Незалежна ад таго, у адносінах ты ці не, сяброўства будуецца на пацверджанай вернасці, у шчасці і няшчасці. Давер узнікае тады, калі мы разам пераадольваем складаныя сітуацыі. Малітва. Пане, навучы мяне дакранацца да людзей далікатна, так, каб не раніць, а лячыць, каб мае жэсты казалі больш, чым словы, каб я мог бачыць тваё аблічча ў кожным твары. Няхай маё сэрца стане хусткай, на якой застаецца след тваёй любові. Амен. Пастанова. У цябе ёсць сям'я, а сябры? Паклапаціся пра іх. Як? Гэта трэба спланаваць. Не здзіўляйся, што тут так шмат пра планаванне, бо пасля экстрэмальнага крыжовага шляху ты павінен пачаць новае жыццё, і табе трэба ведаць, як яно будзе выглядаць. Стацыя 7.
Езус падае другі раз. Езус устаў і ўваскрос. Ён змяніўся да лепшага. Крок 7 на шляху да Бога. Пахвала экстрэмальнасці. Экстрэмальнасць вырывае са схем і дазваляе адкрыць іншы свет. Ты можаш быць іншым, і твой свет можа быць іншым. Экстрэмальнасць – гэта свежы погляд. Не варта жыць лёгка, варта жыць па-сапраўднаму. Перастань берагчы сябе, пачні сябе ствараць. Экстрэмальнасць – гэта не вар'яцтва. Гэта крок да пераменаў. Экстрэмальны крыжовы шлях – духоўнасць людзей, якія не хочуць быць звычайнымі. Гэты боль не забываецца, бо гэта боль сапраўднага пачатку. Жыццё перавышае нас, і мы не кантралюем яго. Але мы можам спраўляцца з цяжкасцямі. Мы вучымся гэтаму, калі выходзім з зоны камфорту і пачынаем новае жыццё. Ліст да самога сябе. Прывітанне, гэта я з мінулага года. Я думаў, што ўжо не ўстану, што няма чаго. Але сёння я ведаю, што кожнае падзенне – гэта шанец на ўваскрашэнне. Калі зноў упадзеш, помні. Гэта толькі напамін аб тым, што ты ўсё яшчэ можаш пачаць нанава. Сведчанне. Я ўпаў другі раз. Не на маршруце, у жыцці. Пасля разводу, пасля страты працы, пасля ўсяго. Тады я пачуў у галаве фразу: экстрэмальны крыжовы шлях – гэта не маршрут, гэта жыццё. Я ўстаў і іду далей. Заўсёды можна пачаць спачатку. Другое падзенне выглядае як канец, быццам усё ўжо разляцелася на кавалкі, як быццам гэта апошняя стацыя жыцця. Але Бог кажа, гэта толькі пачатак. Паглядзі, няпраўда, што ты прайграў. Няпраўда, што ўжо занадта позна. Ты можаш пачаць зноўку, нават калі думаеш, што збіраць ужо няма чаго. Уяві сабе, што гэта ты ляжыш. Другі раз у тым жа месцы. Людзі глядзяць, круцяць галовамі, зноў. Ты ўжо нават не хочаш уставаць. А побач з табой становіцца на калені Бог. Не для таго, каб асудзіць цябе, а каб цябе падняць. Уяві, што тваё жыццё заканчваецца. Ты на мяжы, апошні ўздых. Усё, што павінна было атрымацца, не выйшла. Ты адчуваеш, што прайграў. І тады ты разумееш, што яшчэ ў гэту секунду можаш пачаць, як злодзей на крыжы. Што нават паміраючы, ты можаш выйграць самае галоўнае. Уяві, што Бог не на фінішы, што Ён не стаіць і не чакае з медалём тых, хто дабег. Ён выходзіць на шлях і сядае побач з табой, калі ты падаеш. Ён пытаецца: хочаш паспрабаваць яшчэ раз? Бо я пайду з табой. Уяві свае самыя вялікія няўдачы. Тыя, пра якія ты хацеў бы не памятаць, якія ты хаваеш у шафе, каб ніхто не бачыў. Менавіта туды прыходзіць Езус. Ён пачынае там, дзе ты заканчваеш. Дэкларацыя недасканалых. Мы, якія падаем, абвяшчаем, гэта не канец. Нашы рукі брудныя, але сэрцы ўсё яшчэ б'юцца. Мы не прайгралі. Мы на шляху. Малітва аб новым пачатку ў сэрцы. Божа аднавіцель, у маім жыцці ўсё ўжо было. Але ты заўсёды кажаш, гэта толькі пачатак. Навучы мяне пачынаць з нуля, без гонару, без плану, без упэўненасці. Няхай з майго дна ўзрастае святло, як світанне пасля самай доўгай ночы. Амен. Пастанова. Цяпер знайдзі месца для 5 хвілін асабістай малітвы на каленях. Малітвы аб новым пачатку. Ты схіляеш калені, таму што, на шчасце, ты недасканалы. Стацыя 8. Езус уцяшае єрусалемскіх жанчын.
Не ўсё трэба казаць услых. Некаторыя словы вымаўляюцца шэптам. Крок 8 на шляху да Бога. Цішыня – найбольш асабістая форма малітвы. Яна не патрабуе мудрасці, не патрабуе кніг, не патрабуе тэалогіі. Яна патрабуе мужнасці, каб перастаць казаць і пачаць слухаць. Гэта сакрэт душы. Сакрэт душы. Спыніся. Не для таго, каб нешта сказаць, а каб нарэшце замаўчаць. Езус звяртаецца да жанчын. Яны плачуць. А ён кажа тое, чаго яны не разумеюць. Не плачце па мне. Нібы шэптам крычаць. Цішыня. Бо тады ў цішыні, у гэтай шчыліне паміж адным і другім удыхам з'яўляецца сам Бог. Шэпт. У галаве няспынны вулічны рух, гудкі планаў, заторы эмоцый, хаос перакананняў. Менавіта там, у гэтым тлуме гукаў і думак, ты спрабуеш знайсці Бога. Але Бог не крычыць, Бог шэпча. Самотнасць. Самотнасць – гэта не аддаленасць. Гэта прастора, дзе нарэшце можна сустрэцца з іншым чалавекам, з самім сабой, з Богам. Калі ты маўчыш, ты вучышся слухаць. Калі слухаеш, пачынаеш разумець. Калі разумееш, ты пачынаеш любіць. Гэта парадокс. Самотнасць збліжае. Таму што сапраўдная сустрэча нараджаецца ў цішыні, а не ў гомане. Увайдзі ў ноч адзін, каб прыглушыць метусню свету і выйсці з шумнага жыцця. Суцішся. Дай свайму розуму знізіць хуткасць. Памятай, калі твая галава запоўнена тваімі думкамі, ты не пачуеш таго, хто думае інакш. Самотнасць – гэта неабходная умова сустрэчы чалавека з Богам. Бог думае не так, як мы. Ён хоча нас выслухаць, але хоча таксама быць пачутым. Калі ты замаўкаеш, то ўпускаеш цішыню ў сваю ўласную галаву. Ты аддаляешся ад паўсядзённага жыцця, праблем і ўсяго, што прыносіць жыццё. І толькі ў створаную такім чынам прастору цішыні ды інтымнасці можа ўвайсці Бог. Перастань круціцца на месцы. Экстрэмальны крыжовы шлях – гэта рашэнне сысці з каруселі абыякавасці. Гэта ноч, у якую ты маўчыш, а Бог гаворыць. Гэта момант, калі слёзы ператвараюцца ў слуханне. Малітва ў цішыні. Няхай мае словы замоўкнуць, перш чым стануць шумам. Божа, навучы мяне цішыні, якая не з'яўляецца пустэчай, але паўнатой прысутнасці. Няхай мой спакой стане тваім голасам. Няхай мая самотнасць ператворыцца ў сустрэчу. Амен. Пастанова. Гэта будзе недарэчна. Пачні круціцца на месцы. Зрабі такую карусель. Можаш смяяцца, можаш рассмяшыць іншых, бо толькі дурні ходзяць вось так па начах. Магчыма, дзякуючы гэтаму практыкаванню, ты саскочыш з каруселі пасрэднасці. Калі хтосьці не разумее, то гэта пастанова ў стылі святога Францішка. Што праўда, яго лічылі вар'ятам. Таксама, напэўна, рабіла і святая Тэрэза ад дзіцяткі Езуса. Ну, але яна маленькая. Маленькім дазваляецца больш. Стацыя 9. Езус падае 3 раз. Трэцяе падзенне Езуса кажа: «Твае абмежаванні рэальныя». А ты адказваеш: «Гэта немагчыма.
Езус жа сцвярджае: няма нічога немагчымага. Крок 9 на шляху да Бога. Будзь ідэалістам у любой сітуацыі. Бог – ідэаліст. Ён не стварыў ідэальнага свету, але стварыў магчымасць жыць паводле ідэалаў. Твае абмежаванні сапраўдныя. Але праўда таксама і ў тым, што ў кожным з іх схавана прастора магчымасцяў. Езус не здаецца, не таму, што ў яго ёсць сіла, але таму, што ў яго ёсць мара, большая за боль. Не мерай сваё жыццё стомленасцю, падзеннямі, абмежаваннямі. Мерай яго марамі. А экстрэмальны крыжовы шлях – гэта духоўнасць людзей, якія ідуць далей, нават калі цела ўжо не хоча. Бо яны вераць, што кожны крок у цемры можа стаць крокам да святла. Экстрэмальны крыжовы шлях – гэта духоўнасць людзей, якія выміраюць сваё жыццё марамі, а не абмежаваннямі. З дзённіка удзельніка экстрэмальнага крыжовага шляху. Ногі адмаўляюцца слухацца. У святле налобнага ліхтарыка я бачу толькі гразь і ўласны цень. Я думаю, што больш не магу. А потым прыгадваю, навошта іду, каб навучыцца ўставаць. Тады я раблю адзін крок, толькі адзін. І гэтага дастаткова, каб Бог мог зрабіць усё астатняе. Бо толькі той, хто падымаецца, бачыць далей. Не мерай жыццё стомленасцю, бо тады ты ўбачыш толькі боль. Мерай яго марамі. Мары – гэта не раскоша для наіўных. Гэта мова, на якой Бог кажа: ідзі далей. Карта мараў пра лепшы свет. У руцэ ты трымаеш мару, маленькую, змятую, як старая карта. Яна вядзе не па шашы, а паўз бруд, камяні і ноч. Але калі ты не згубіш гэтую карту, дойдзеш. Таму што Бог заўсёды пракладвае самыя складаныя шляхі да найпрыгажэйшых месцаў. Маналог стомленага чалавека. Я не хачу паміраць у месцы, дзе я перастаў верыць. Езус, я бачыў, як ты падаеш, але ведаеш, што я бачу зараз? Я бачу чалавека, які не здаецца. Жыццё. Бо жыццё не заканчваецца тады, калі не стае больш сіл, яно заканчваецца, калі ты перастаеш марыць. Устань яшчэ раз, не дзеля іншых, дзеля мары, якую Бог уклаў у цябе. Запішы ў памяці. Бог – ідэаліст. Ідзі па яго слядах. Устань. Не таму, што ты павінен, а таму, што ты ўсё яшчэ можаш. Экстрэмальны крыжовы шлях. Духоўнасць людзей, якія ўстаюць трэці раз. Не бойся сваіх межаў. Бог сустракае цябе менавіта там. У цішыні чуваць, што Бог усё яшчэ верыць у цябе. Калі ты ўстаеш, не адчувай сябе слабым, ты ў дарозе. Бог не хоча, каб ты быў дасканалым. Ён хоча, каб ты быў верным. Езус не перастаў марыць пра цябе. Не пераставай і ты. Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці. Пастанова. Ідэаліст стаіць на зважай і аддае чэсць. Абы не пустой галаве. Салдаты ведаюць, пра што гаворка. Усе па загадзе. Зважай. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. З яго здзіраюць адзенне, але не могуць пазбавіць яго таго, кім ён ёсць. Крок 10 на шляху да Бога. Перад Богам не мусіш і не можаш прыкідвацца. Бог сустракаецца толькі з каштоўнымі і чулымі людзьмі. Экстрэмальны крыжовы шлях – гэта рашэнне «я не буду абы кім». Бо ты ідзеш углыб сябе, або дрейфуеш на паверхні і робіш выгляд, што так можна жыць. Не думай, што цябе зменіць сам шлях. Справа не ў кіламетрах, не ў маршруце.
Гэта ты змяняешся, калі дазваляеш Богу зняць з сябе ўсё лішняе. Калі не баішся стаць голым перад сабой і перад ім. Маніфест сэрца. Я не створаны для выгоды. Я не створаны для паказухі. Я створаны для праўды. Я створаны для любові. Я створаны, каб сустрэць Бога. Запрашэнне. Спыніся. Зрабі ўдых. Заплюшчы вочы. Уяві, што ўсё, што ў цябе ёсць, знікае. Застаешся ты і Бог. І ты чуеш ягоны шэпт. Ты не абы-хто. Ты мой. Вызнач сябе нанава. Не праз тое, што ты маеш, але праз тое, кім ты можаш стаць. Інструкцыя па агаленні. Крок за крокам. Сапраўднае пазбаўленне ад прытворства. Здымі з сябе тытулы, падабайкі, ролі і вобразы. Здымі з сябе патрэбу здзіўляць. Здымі з сябе жаданне кантраляваць. Здымі з сябе усмешку, за якой ты хаваеш боль. Пакінь толькі выпрабаваны на шляху ідэалізм. Задай сабе пытанне. Ці я штосьці яшчэ значу, калі ніхто гэтага не бачыць? А Бог знайшоў спосаб адказаць мне. Ты не абы-хто. Ты мой. І з таго моманту я ведаю. Мне не трэба мець, каб быць ідэалістам. Прыпавесць пра страту. Аднойчы чалавек страціў усё. Людзі адвярнуліся, свет заціх. І тады ён упершыню убачыў сябе без адзення, без тытулаў. Убачыў сэрца, якое ўсё яшчэ білася. Ён зразумеў, пакуль яно б'ецца, ува мне ёсць Бог. А калі ён ёсць, то я не абы-хто. Езус вучыць нас. Можна страціць усё, і ўсё роўна застацца сабой. Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і ржа знішчаюць, і дзе злодзеі ўрываюцца і крадуць. Збірайце сабе скарбы ў небе. Здыманне масак – гэта духоўны працэс. Малітва ў маўчанні. Няхай твой позірк пранікне скрозь мой сорам. Няхай тваё святло пройдзе праз мае раны. Здымай з мяне, Пане, усё, што хлусіць. А калі ўжо нічога не застанецца, застанься ты. Амен. Пастанова. Пашукай у кішэнях дробную манету і выкінь яе праз плячо. Няхай іншым пашанцуе яе знайсці. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Прыбітыя да крыжа рукі Езуса кажуць: не варта жыць нармальна. Крок 11 на шляху да Бога. Хто хоча захаваць сваё жыццё, то яго страціць. Маніфест крыві і цвікоў. Магчыма, табе трэба спазнаць цемру, каб па-сапраўднаму дацаніць святло. Магчыма, табе трэба дайсці да сваіх межаў, каб перамагчы самога сябе. Магчыма, табе трэба памерці, каб пачаць жыць. Згубіся. Менавіта тады, калі не ведаеш, куды ісці. Згубіся. Бо пакуль ты ўтрымліваеш кантроль, пакуль у цябе ўсё запланавана, ты толькі нявольнік уласнай бяспекі. Згубіся. Тады ў цябе ёсць шанец знайсці сябе па-сапраўднаму. Маленькая малітва. Пане, навучы мяне губляць тое, што малое, каб знайсці тое, што вялікае. Навучы мяне прайграваць дзеля Цябе, каб я мог выйграць сябе. Амен. Малітва маўчання. Я нічога не кажу, Пане, Ты ўжо ведаеш. Езус кажа:
Хто хоча зберагчы сваё жыццё, то яго загубіць. Хто аддасць яго, той знойдзе. Крыж – гэта шлях. Немагчыма жыць Евангеліем без экстрэмальнасці. Слова «экстрэмальна» – гэта проста скарачэнне Евангелля. Вазьмі свой крыж і ідзі за мной. Экстрэмальнасць служыць таму, каб адкінуць шаблоны, каб змяніць жыццё, каб пазнаць сябе, каб адкрываць праўду пра сябе, каб сустрэць Бога. Малітва за прыбітых і бяссільных. Пане, за тых, хто ўжо не можа ўстаць, молімся. За тых, хто затрымаўся ў месцы, дзе меўся прабыць толькі хвіліну. За тых, хто любіў занадта моцна і застаўся з ранамі, якіх ніхто не бачыць. За тых, чые рукі прыбітыя да абавязкаў, да страху, да мінулага. За тых, хто не бачыць заўтрашняга дня і думае, што Бог забыў іх імя. Пане, навучы нас быць побач з імі, не словам, а прысутнасцю. Навучы нас не выпраўляць іх боль, але быць з імі ў цемры, пакуль не ўзыдзе святло. Бо Ты, Пане, ведаеш найлепш, як гэта быць прыбітым і не мець магчымасці нічога зрабіць, акрамя як любіць. Амен. Пастанова. Аж просіцца ўкленчыць. Гэтым разам сам прыдумай, як гэта зрабіць і як надоўга. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Божа мой, чаму Ты мяне пакінуў? Крок 12 на шляху да Бога. Паэма цёмнай ночы. Таямніца цёмнай ночы. Два чалавекі кахаюць адно аднаго. Яны блізка, а потым адзін знікае, і застаецца цішыня, туга. Так выглядае цёмная ноч. Бог знікае, каб чалавек мог сапраўды знайсці яго. Чалавек, які любіць Бога, раптам адчувае яго адсутнасць. Так адбываецца ў кожных адносінах. Разлука вучыць, чым насамрэч ёсць любоў. Экстрэмальны крыжовы шлях – гэта таксама цёмная ноч. Ты ідзеш, табе балюча. У цябе прамоклі боты. Ты стаміўся. Задумваешся, навошта? Табе здаецца, што Бог маўчыць. А менавіта тады Ён гаворыць найбольш. Ён прамаўляе цішынёй, прамаўляе цемрай. Неба – гэта не канец дарогі. Гэта толькі пачатак вечнасці ў Богу. Пасля Бога няма кропкі, але чалавек часам спрабуе яе паставіць. На шчасце, Бог працягвае пісаць. Жыццё – гэта лінія, якую Бог вядзе далей, калі мы ўжо перастаём пісаць. Калі чалавек выпускае апошні ўздых, Бог удыхае яго. Калі ноч заканчваецца, чалавек ужо не з'яўляецца такім жа, бо ён перастаў шукаць канцы і пачаў бачыць пачаткі. Кожнае заканчэнне – гэта толькі абарваны на палове сказ. Бог дапіша астатняе. Шэпт сэрца. Я хачу быць чалавекам світання, які нараджаецца з ночы. Ноч – гэта момант, калі Бог дыхае найцішэй. У цемры не відаць, хто багаты, а хто бедны. Ва ўсіх ёсць толькі іх крокі. Ноч не падманвае. Калі ты баішся сябе, яна пакажа табе цябе. Калі ты шукаеш Бога, ты пачуеш яго ў маўчанні. Цемра не з'яўляецца супрацьлегласцю святла. Цемра – гэта месца, дзе святло нараджаецца. Слоўнік ночы. Цішыня. Калі свет заканчвае сказы, а Бог пачынае шаптаць. Зоркі. Дзіркі ў цемры, праз якія можна ўбачыць неба. Цень. Доказ таго,
што святло існуе. Дарога. Лінія паміж страхам і надзеяй. Ноч. Самая сумленная люстэрка. Прыпавесць пра ноч. Адзін чалавек баяўся цемры. Усё жыццё ён запальваў святло, дзе б не знаходзіўся, пакуль аднойчы ноччу не адключылі электрычнасць. Ён сеў, захутаўся ў коўдру і заплакаў. І тады ён упершыню убачыў зоркі. У канцы цішыня, не для таго, каб баяцца, каб нарэшце пачуць, па той бок цішыні няма слоў, толькі прысутнасць. І ўсё, што ў табе згасла, пачынае зяць новым святлом. Малітва аб маёй маленькай смерці. Божа, вучы мяне паміраць патроху, штодзённа, крыху для пыхі, крыху для злосці, крыху для страху. Не дазволь мне памерці толькі тады, калі будзе занадта позна, каб нарадзіцца. Дай мне памерці ў тым, што ўва мне фальшывае, а ў тым, што сапраўднае, дазволь жыць. У канцы няма нічога, толькі цішыня. І ў гэтай цішыні прысутнасць. Амен. Пастанова. Ляж крыжам на зямлі. Калі мокра, выцягні плашч або куртку. Справа не ў тым, каб стаць вельмі брудным, а ў тым, каб адчуць зямлю ўсім сваім целам. Як святы Францішак, які часта ляжаў крыжам на зямлі. А калі ён паміраў, загадаў пакласці сябе голым на зямлю, каб перад смерцю не мець нічога свайго. І так ён памёр. І неўзабаве пасля гэтага яго абвясцілі святым. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Улюбёны, сёння мяне знялі з крыжа. Крок 13 на шляху да Бога. Ідзі, пакуль не забудзеш, кім ты быў. Ліст Езуса, які ён не паспеў адправіць. Улюбёны, сёння мяне знялі з крыжа. Але я хачу, каб ты ведаў, а гэта не канец. Ідзі, нават калі не ведаеш навошта, душа ведае. Ідзі, пакуль не забудзешся, кім ты быў. Бо тады ты сустрэнеш сябе сапраўднага. Паслухай, як твая душа кажа: «Гэй, у тваім жыцці павінна быць нешта большае. Пакінь свет, які ты ведаеш. Адкрый у сабе таго, каго ты яшчэ не спатыкаў. Жыццё не пытаецца, ці гатовы ты, а ты не ведаеш, хто ты, пакуль ім не станеш. Памятай, тваё сэрца будзе неспакойным, пакуль не спачне ў Богу». Магчыма. Магчыма, тое, што ў табе памерла, зусім не было канцом. Магчыма, павінна было памерці тое, што было толькі роляй, звычкай, страхам. Магчыма, у гэты момант Бог дакранаецца да цябе наймацней. Не тады, калі ты адчуваеш, што чуеш яго, а тады, калі ўжо не маеш сіл гаварыць. Магчыма, тое, што баліць, не з'яўляецца пакараннем. Можа, гэта запрашэнне перастаць жыць на паверхні. Бо толькі ў пакутах нешта ў табе перастае прыкідвацца. Магчыма, Бог не забраў у цябе спакой, а забраў план. Бо ён хацеў паказаць табе, што жыццё гэта не пра кантроль, а пра давер. Магчыма, менавіта ў гэтай безнадзейнасці даспявае надзея. Не тая лёгкая з абразікаў, а тая, якая мае шрамы і ўжо ведае, колькі каштуе жыццё. Магчыма, гэтая ноч не для таго, каб дасягнуць мэты, таму што не заўсёды трэба дасягнуць, часам дастаткова зразумець. Магчыма, усё павінна было разваліцца, бо толькі сярод руін можна ўбачыць, што насамрэч было тваім домам. Магчыма, гэта не Бог маўчыць. Можа быць, упершыню ў жыцці ён так блізка, што яму не трэба нічога больш казаць. Наша сэрца неспакойнае, пакуль не спачне ў Богу.
Магчыма, Бог чакае менавіта там, дзе ты даўно перастаў яго шукаць. Гэта не грэх, што ты баішся. Грэхом было б не паспрабаваць. Ты можаш не ведаць, можаш вагацца, можаш плакаць, не мусіш разумець. Ты можаш дазволіць Богу знайсці сябе, нават калі ты сам не ведаеш, дзе знаходзішся. Магчыма, менавіта гэтая ноч з'яўляецца тваім уваскрашэннем. Дарога. Безнадзейнасць. Будучыня скончылася перш, чым пачалася. Адвага не крычыць. Адвага ідзе далей, калі астатнія паварочваюць назад. Бо пасля кожнай ночы прыходзіць момант, калі вецер пахне надзеяй. І тады ты ведаеш, гэта не канец, гэта толькі пачатак. Малітва чалавека, які сумуе. Я сумую па табе, Божа, хоць і не ведаю, куды ты пайшоў. Ты пакінуў ува мне пустэчу, якая баліць, як рана, і лечыць, як рана, бо прымушае мяне шукаць цябе. Я доўга думаў, што ты пакінуў мяне. Дзякуй, што ноч не доўжыцца вечна. Амен. Пастанова. Лепш ужо памаўчы. Пачні падсумоўваць тое, што адбылося ў табе на шляху. Ідзі. Так, ідзі, пакуль не забудзешся, кім ты быў. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Быццам бы свет затрымаў дыханне, каб не перашкаджаць Богу ў яго справе. Крок 14 на шляху да Бога. Калі ты дайшоў да гэтага месца, то час уваскрэснуць. Рэпартаж з раніцы ў васкрасенне. Кажуць, што магіла была пустая, але ніхто не сказаў, што пустата таксама можа быць поўнай. У гэтай пустаце можна было пачуць яго імя. Інструкцыя ў васкрасенне. Крок 1. Адкінь старое імя. Крок 2. Не бойся цемры. Крок 3. Расплюшчы вочы ў цішыні. Крок 4. Дыхай Богам. Крок 5. Ідзі далей. Не вяртайся да мінулага сябе, бо ён ужо чакае не ў канцы, а на кожным тваім кроку. Па той бок цішыні. Чалавек, пане, цішыня такая густая, што я не ведаю, ці жыву. Бог, табе не трэба ведаць, дастаткова таго, што ты ёсць. Чалавек, значыць, гэта ўжо ўсё? Бог, гэта толькі пачатак. Дзённік пасля смерці. Інтымны запіс з ночы. Дзень 1. Я думаў, што памру. Дзень 2. Я памёр. Дзень 3. Я не ведаю, хто я, але адчуваю, што жыву. Эпітафія для старога мяне, малітва развітання. Тут ляжыць чалавек, які хацеў заўсёды мець рацыю, які баяўся марыць, які жыў на паказ. Няхай спачывае ў спакоі, бо я, нарэшце, пачынаю жыць. Я не ішоў для таго, каб скончыць. Я ішоў, каб пачаць. Амен. Прыпавесці. 1. Што ты тут шукаеш? Канца, адказаў ён. Я хацеў ведаць, дзеля чаго ўсё гэта. Прарок паківаў галавой. Ты ў правільным месцы, тут усё заканчваецца. І менавіта таму тут усё пачынаецца. 2. Чалавек агледзеўся. Неба было шэрым, зямля цвёрдая, магіла адкрытая. Але ж тут паміраюць, сказаў ён. Так, пацвердзіў прарок. Але не для таго, каб знікнуць. Дык навошта? Каб ты нарэшце перастаў прыкідвацца, што жывеш. 3.
Прарок падняў жменьку зямлі і прапусціў яе праз пальцы. Гэта тваё учора. З кожнага камячка вырастала нешта маленькае, зялёнае, ледзь бачнае. А гэта? Спытаў ён. А гэта тваё заўтра. Прарок усміхнуўся. Паміранне – гэта толькі спосаб, якім Бог стварае месца для новага жыцця. Малітва падзякі і перамены. Дзякую табе, Пане, за гэтую ноч, якая навучыла мяне жыць. За кожны крок, які прыносіў боль. За цемру, у якой я вучыўся давяраць. Дзякую табе за імгненне, калі я хацеў вярнуцца, а ты маўчаў, каб я мог сам вырашыць, што пайду далей. Дзякую за людзей, якіх я сустракаў, хоць я іх не ведаў. За тых, хто ішоў побач, маўклівых, але блізкіх. Дзякую за цемру, бо ў ёй я навучыўся давяраць. За маўчанне, бо ў ім я пачуў, што я не адзін. Дзякую табе за тое, што ты дазволіў мне дайсці, не для таго, каб адпачыць, але каб нарадзіцца нанава. А цяпер прашу цябе, Пане, не дазволь мне вярнуцца такім жа. Няхай тое, што ўва мне памерла, застанецца ў магіле. А тое, што ўва мне нарадзілася, няхай жыве ў табе і ў кожным маім кроку. Амен. Пастанова. Падзякуй камусьці, паціснуўшы руку. Гэта можа быць хтосьці з удзельнікаў экстрэмальнага крыжовага шляху або нехта іншы. Падзяка звычайна стварае добрае ўражанне. Захавай гэта ў сабе.